Вітаю вас. Сённяшнім гостем радыёрацыя падпалкоўнікам у адстаўцы Мікалаем Статкевічам мы пагаворым пра падрыхтоўку да параду і правядзенне параду 9 траўня у магчымы пік каранавіруса. Чаму Лукашенко так цапляецца за парад, нягледзячы на тое, што масавае мерапрыемства можа стаць рассаднікам пандэміі і абернуцца трагедыяй як для вайсковых людзей, так і для тых, хто прыйдзе на парад у якасці гледачоў. А як вы глядзіце, як кадравы афіцэр, падпалкоўнік у адстаўцы на тое, што зараз праводзіцца масавая падрыхтоўка да 9 траўня і на сам парад? Я думаю, што гэта вельмі недарэчна мерапрыемства у такіх умовах, якія зараз сталіся ў краіне, і тым больш у тых, якія складуцца праз некалькі тыдняў. Калі нават міністр аховы здароўя Беларусі сцвярджае, што якраз у гэты час будзе пік эпідэміі ў Беларусі, але, мабыць, ён тут занадта вялікі аптыміст, але нават калі ён мае рацыю, то уяўляеце, наколькі ўжо пашырыцца гэты каранавірус. Я думаю, што існуе вялікае, вельмі імавернасць заражэнняў. Заражэнняў гэтых салдат, афіцэраў, якія будуць у адным шусце вельмі шчыльна хадзіць. Трэніроўкі, па-першае, уяўляеце, што зараз робіцца некалькі дзён і ганяюць узад уперад. Людзям цяжка, они цяжка аддыхаюць, адзін другому, кажуць, у патыліцы там на невялікай адлегласць, все хваля этих, якаясь вирусов, всю ту коробку так званую, это колонна 6-10 на 10 человек, все накрывает, это по сутнасці ідэальныя умовы для заражэння. А тут трэба уявіць тое, што гэта все так панясецца яшчэ ў сем'і. Сем'яў прыйдзе недзе, і далей па сем'ях пойдзе. Это просто ствараецца сітуацыя для масавага заражэння войска. Бо нават тыя, хто не ўдзельнічаў у парадзе, яны потым будуць кантактаваць з тымі, хто таго парада гэты вірус з трэніровак з яго прывязе. Это ўжо зараз ідзе заражэнне. Гаворка не ідзе пра канкрэтна заражэнне 9 траўня. Зараз пастаянна ідуць уже трэніроўкі. За некалькі тыдняў да парада яны праходзяць звычайна раз у некалькі дзён. І праходжэнняў там не адно і не два. Там ганяюць па колу увесь гэты парад. Хутчэй за ўсё трэніроўка адбывалася часта на пляцы 120-й бригады Славручы, туды звозяць людзей. Нехта трэніруецца ў сябе ў рэгіёнах. Але уже зараз ідзе інтэнсіўны абмен часцінкамі выдыхаемымі з людзей здаровых і хворых. Праблема, яна уже зараз ідзе, але будзе нарастаць працэнт заражаных, бо Лукашенко свядома выбрал такую стратэгію хуткага заражэння краіны. Спадзяючыся, што все хутка перахварэюць, чакаюць, і ён тут некія грошы сэканоміць. Ну, а ўлічваючы, што ён увесь час расказваў людзям, што баяцца гэтага нельга, а верыць яму пенсіянеры, яго электарат, то ён вырашае яшчэ другую задачу. Атрымоўваецца заражэнне пенсіянераў, шмат хто з якіх не перажыве эпідэмію. І вось межы гэтай стратэгіі атрымоўваецца, што войска таксама пацерпіць, тым больш, што все гэтыя лічбы пра ўзрост захворванняў там небяспечныя, яны вельмі умоўныя. На захадзе гэта адзін узрост, у нас зусім меншы, таму што здароўе людзей у той жа Швецыі і у нас імунітэт людзей абсалютна розны. У нас людзі ў сітуацыі эканамічнага стрэсу, псіхалагічнага ціску з боку дзяржавы. І это все ўплывае на імунітэт. А ў войску, нават на маладых людзей, там же на іх там яны панаюцца ў сітуацыі псіхалагічнага шоку для сябе, асабліва на пачатку службы. Псіхалагічны стрэс – это звычайная з'ява для войска, гэта не спрыяе імунітэт. У пэўнай ступені я бачу такую логіку паводзін злачыннай. Афіцыйна паведамляецца, што і ў войску ёсць хворыя на каранавірус. Тым не менш, афіцэры падпарадкоўваюцца поўнасцю і баяцца нешта зрабіць самастойна, я так думаю, і баяцца паставіць пытанне рубам перад Лукашенком. Ведаеце, гэта сітуацыя для войска нармальная. Таму што войска, яно так пабудавана, і яно павінна быць цалкам, кажуць, падпарадкавана па вертыкалі выдачы загадаў. Бо войска рыхтуецца да такой сітуацыі, калі, кажуць, дадуць каманду, ідзіце памірайце, яны павінны ісці паміраць. Іншая справа, што гэта сітуацыя выглядае нармальнай, калі варта даверу легітымная ўлада. У нас улада нелегітымная, і ёсць сумненні ўжо
у адэкватнасці яе кіраўніка і стваральніка, які загады аддае. Але тым не менш, скажем так, выкананне загадаў, гэта вот у офіцера 17 гадоў, вот у вайсковы вучэльнік, убіваецца ў падкорку. Зламаць это надзвычай цяжка. І зараз няма ніякіх такіх перадумоў, нават з-за гэтага коронавірусу, каб знайшлася некая больш-менш істотная колькасць людзей, якая б здолела сабе гэта зламаць. Войска будзе раптаць паміж сабой, абмяркоўваць, калі хто не баіцца стукачоў у сем'ях, але яно будзе выконваць загад. І ніхто гэтае пытанне там не паставіць, бо чым вышэй па службе, бо чым больш званні, там адбор зайшоў па прынцыпах пакорлівасці. Ты можаш там якийсь халуйскі кампанент у псіхалогіі. І калі яшчэ лейтенанту далі магчымасць выхада на Лукашенко, мог бы яшчэ нешта яму сказаць, то генерал-лейтенант дакладна нічого не скажа, будзе выконваць. Чаму так Лукашенко упарта трымаецца за гэты парад, не зважаючы на тое, што ўжо жывых няма амаль ветэранаў, па сутнасці няма тых, хто сапраўды гніў у акопах? Гэта спроба прысабечыць гэтую перамогу. Это спроба показать громадству себе моцным лідарам, вайсковай яшчэ такой форме, якую он лічыць прыгожай чамусьці, вайсковым лідарам, які пераймае традыцыі перамогі ў другой сусветнай вайне. Бо траўма ў беларусаў ад этой вайны яшчэ ў пакаленнях яна яшчэ працягваецца. Людзі захоўваюць ўжо ў трэцім, чацвёртым пакаленні памяць пра яе, і ён хоча гэтым скарыстацца, асабліва на тле так званых прэзідэнцкіх выбараў. Это заўсёды ён падгадвае всякие электаральныя кампаніі пад вялікія даты той вайны. Нягледзячы на тое, што ён некалі вельмі хваліў Гітлера і вельмі станоўча пра яго адгукаўся, ён все роўна хоча скарыстацца гэтым. І для яго это магчымасць, мабыць, уже цяпер адзіным у свеце выступіць прысваяльнікам той перамогі, якая адбылася 75 год таму. Тым больш, што галоўнае, хто лічыўся пераймальнікам, это прэзідэнт России, ён усё ж таки повел себя адекватно в этой ситуации, он отмоился от парада, перенес его. А Лукашенко забере эту всю славу, яку он лічыць на себе. И яму для этого не шкода ни здоровья, ни жыцця у тых людей, якія будут ісці ў шыхтах, якія будут сагнаны и стоять там сцяжками махать. Шчыры дзякуй. Нагадаю, што сённяшнім госцем радыёрацыі быў падпалкоўнік у адстаўцы Мікалай Статкевіч.